Нагадаю, гэта імпрэза арганізавана Беларускай радай культуры, і мы рады, што Еўрапейскі гуманітарны універсітэт таксама спрычыніўся да арганізацыі, прыняў нас сёння ў сваіх, ну, не сценах, у сваім дворыку. Таму давайте апладысменты Еўрапейскаму гуманітарнаму універсітэту, які ніколі не кідае ў бядзе беларусаў, беларускіх студэнтаў і ўсіх, хто прыйшоў сюды. Дзякуй вам. А таксама я хочу нагадаць, што вы, можа, заўважылі, у нас безліч камераў тут не просто так. Мы вядзем жывую трансляцыю гэтага канцэрту на ўвесь свет адразу на некалькіх YouTube каналах. Таму можете таксама перадаваць прывітанне ўсім беларусам, якія цяпер глядзяць гэтую жывую трансляцыю. Давайте іх павітаем таксама. Гэтыя промні святла адмыслова для вас, тых, хто зараз глядзіць наш стрым. Абавязкова падтрымлівайце беларускіх музыкаў, беларускіх творцаў, рэпрэсаваных творцаў, а таксама новыя праекты, каб Беларусь, культура Беларусі квітнела і была вельмі разнастайнай. Гэта можна зрабіць у апісанні под гэтым відэа, якое вы зараз глядзіце, а таксама вось для тых, хто сёння прыйшоў сюды, можна знайсці такія баркоды, QR-коды, па якіх можна перайсці на сайт week.byculture.org і там таксама заданаціць, падтрымаць беларускіх творцаў. Вось таксама хачу выказаць удзячнасць і падзяку нашым партнерам, фонду Новай дэмакраты і дацкаму міністэрству замежных спраў, якія таксама дапамаглі арганізаваць гэты канцэрт. Дзякуй вялікі вам. Ну што ж, вельмі шмат падзякаў цяпер выказаў, цяпер ужо неёмка неяк далей працягваць гаварыць, таму хачу запрасіць на гэтую сцэну нашых наступных выступоўцаў, а менавіта усімі любімы дуэт Марго Ляўчук і Андрэй Павук. Сустракайце! Нешта вы кепска сустракаеце, мне здаецца. Марго Ляўчук, Андрэй Павук! Працуе мікрафон. Вось, працуе. Вітаю, шаноўнае панства! Даражэнечкі, вы ведаеце, што наша культура — гэта ўсе мы. І мы разам з вами ствараем нашу культуру, і наша культура вартая таго, каб яе ведалі ўсім свеце. Рэжым знішчае культуру, а гэта значыць, што ён знішчае нашу нацыю. Так нельга. Падтрымайце свабодных беларускіх творцаў па спасылцы ў апісанні. Культура пераможа дыктатуру. Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных конях. У белой пене проносятся кони, рвут. Даражэнечкі, вы ведаеце, што мы сваімі песнямі змагаемся з рэжымам. А таксама мы, артысты, сваімі песнямі падтрымліваем і аб'ядноўваем адзін аднаго. Наступная песня вельмі прыгожая. «Краю мой родны». Краю мой родны, краю мой мілы, цудны, узорны, адніў залаты, хто цябе ўсквеціў пушыстай калінай, краскамі лесам засеяў густым, пушчы, палеткі, лугі на жаті, быстрыя рэкі, прасторы азёр. Нехта рассыпаў вялікім багаццем вечныя скарбы ў цудоўны узор. Калі табе золатам сонца разлітым магутныя грудзі асыпле кругом, а неба атуліць туманам блакітам, быццам бы анёл празорым крылом. Дзе птушка ў неба высокім палётам маніць у неба блакіт за сабой, узыходзіць мацнее сялянскага поту, зярнё вырастае ў калосе вясной. Краю мой родны, краю мой мілы, калыска дум ранніх вясёлкавых дзён, краю дзядоўскіх курганных магілаў, ты сэрцу так мілы, як міла жыццё. І сніцца ты будзеш всё клікаць з чужыны, маніць свае сёлы да хаты старой, пахучым палеткам буйной канюшыны, дзявочаю песняй спавітай тугой. І сніцца ты будзеш всё клікаць з чужыны, маніць свае сёлы да хаты старой, пахучым палеткам буйной канюшыны, дзявочаю песняй спавітай тугой, пахучым палеткам буйной канюшыны, дзявочаю песняй спавітай тугой. Дзякуй. Дзякуй, даражэнечкі. Усе мы з вамі ведаем, што цяпер у Беларусі небяспечна пратэставаць адкрыта, але партызаншчына — гэта наша ўсё. Таму песня ад італьянскіх партызанаў нам, беларускім партызанам. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. E seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna sotto l'ombra d'un bel fior. E seppellire lassù in montagna sotto l'ombra d'un bel fior. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E la gente che passeranno e dirà: oh, che bel fiore. La gente che passeranno e dirà: oh, che bel fiore. E questo è il fiore del partigiano. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Дзякуй. Дзякуй вялікі, дзякуй. Но самое главное другое. Посмотри. Дзякуй. Падарункі, падарункі пайшлі. Смотри. Вау, якая прыгажосць. Глядзіце. Бачна вам ці? Дзякуй, дзякуй вам вялікі, дзякуй. Выносіце. Я пакладу там, дзякуй. Падарункі, гэта я люблю. Павук, а табе нічога не падарылі. А мне падарылі. Далей будзе вельмі сур'ёзная песня, прыгожая. І мы прысвячаем яе ўсім тым, хто зараз борецца з рэжымам. І мы ўсе тыя, хто не з рэжымам. Мы ўсе воіны свету. Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке, водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан. Баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке. Сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон, каменное сердце, ночью закон. Руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Рубиновые части солнца. Дзякуй, даражэнечкі. Беларусь будзе вольнай. Беларусь, жыве, Беларусь, жыве, Беларусь. Давайте. Я не Добры вечар! Зараз трошачкі Павук таксама паспявае. Тихо, ты не установленная личность. Нікому не говори. кажыце, што я павук. Добра. Ну што, заспяваем зараз нашу песню з павуком, якую мы напісалі спецыяльна для Дня Волі. Памятаеце тры словы? Заветныя тры словы? Не? Не, не «Я цябе кахаю», не. Верым, можам, пераможам. То бок будзеце зараз дапамагаць нам. Больш не будуць прымушаць на каленях нас трымаць. Я ўпэўнена на 100, што мы пераможам зло. Верым, Верым, можам, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, Верым, можам, можам, пераможам. Верым, Верым, можам, можам, пераможам. У краіне мы жывём, быццам у гасцях. Хопіць жо сядзець, стрываць, падымаць свой сцяг. 27 гадоў прайшло, болей не баюся. Выйду ў Дзень Волі, бо я ганаруся. Хто ты гэткі, свой тутэйшы, чаго хочаш, долі лепшай, якой долі, хлеба, солі, а што болей, зямлі волі, хлеба, солі, зямлі волі. Дзе нарадзіўся ў сваёй вёсцы, дзе хрысціўся пры дарожцы, чым асвенчан кроўю, потам, чым быць хочаш, не быць скотам, не быць скотам. І верым, Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Сабірайцеся, народ, і выходзь у двор, каб прагнаць нашай зямлі злых гаспадароў. Колькі яны яшчэ будуць кроў народа піць? Трэба нам рашуча гэтых злодзеяў спыніць. А хто там ідзе, а хто там ідзе ў агромістай такой грамадзе, беларусы? А што яны несуць на худых плячах, на руках у крыві, на нагах у лапцях сваю крыўду? А куды ж нясуць гэту крыўду? А куды ж нясуць на паказ сваю, на свет цэлы? А хто гэта і на 1 мільён крыўду несці научыў, разбудзіў іх сон, бяда, гора? А чаго ж гэта захацелася ім, пажалым век сляпым, глухім, людзьмі звацца? Наш малюсь. Верым, Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Верым, можам, пераможам. Маці Беларусь, я табой ганаруся. Маці Беларусь, за народ наш малюсь. Дзякуй, даражэнечкі, дзякуй вялікі. Пакладу сюды сцяжочак на ўсялякі выпадак. Хай зараз будзе нас это ад нечысці красназялёнай аберагаць. Ну, вы зразумелі, так, што зараз будзе. То бок, ну, ведаеце, я не могу, мы с пауком, ой, прости, пожалуйста, не установленная личность. У меня тут есть торбачка. Мы павінны трошачкі перапрануцца. То бок, ну, Белое, красно-белое — это немножечко не наши цвета. Правильно казаць начос, а не начос. Давай, павучок, мою торбачку. Ну что ты все швыраешь, ну? Так, это мне, это тебе, паук. Ой, прости, не стала личность. Пачакайце трошачкі, ну трэба ж это, перапрануцца. Давайте, пакуль нашы артысты перапранаюць, апладысментамі іх падтрымаем. Ты так быстро? Пакуль нашы артысты ператвараюцца ў не нашых артыстаў. Принцесса, слышишь? Ну что, красная зелень с вами, друзья! Девушки приглашают мальчиков. И не только мальчиков. Девушки есть? Руки поднимите. Сейчас каждый, кто захочет, может передать привет своему ябатьке. Ну, у каждого же есть ябатька. Поэтому я передаю привет. А ты кому передаешь привет? Я передаю привет Валентине Шлопаковой, управляющей делами Октябрьского райвыконкама. Привет, Валентина. Погляди, какие мы все веселые, счастливые, не то, что вы там, бедные. А я передаю привет. Я вчера тут встретила одну ябачку. Ну, как бы мы поравнялись, я на белорусских номерах, а она как бы водительница, как это, водительница по-трасянцы? Водительница автобуса. И она такая: «О, белорусы, родненькие, прывітанне». Я такая: «Жыве Беларусь». Она такая: «Я вам дам». Блин, я батька, думаю. Первая я батька тут. Так, я ей передаю привет. Я не знаю, она в зале здесь есть или нет. Может, она смотрит нас онлайн. Поэтому водительница автобуса, привет. Значит, вы мысленно сейчас можете передать всем своим ябачкам привет. И мы начнем петь. Хоп, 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 хоп. Девочки приглашают мальчиков. Я батька, Я батька. Я батька. Григорич самый лепшы президент на планете Белоруссия. Максимум уважения. І пасля горычай мозгах стабильности есть послевкусие. Он говорит очень точно. Точно. Трасянка звучит очень сочно. Так точно. Мы ощущаем, что он жесточайший не враг. Приземляет самолет. И он батька, наш батька. И он коронавирус победил, теперь его у нас нема. Вот ты видишь его, я нет. Дзякуй тракторам, горелке, бане и, конечно же, сырам. Преимущественно отечественном. Сыр вирусы умерщвляет, с Массандрой здоровье крепчает. Он укрепил нашу нацию и на фон. Все правильно. Я батька, я батька. Наш флаг красно-зеленый, герб колосек, жито, васильков, пшеницы. Слышится трель соловья. И плевать хотели мы советом Тихановской за границей. На эту котлетницу. Григорич сам усё знае, кредитаў панабірае. По мусоркам. А Вова яму ўсё прощае, і мы ўсё простим. Да ради бога. Прощаем, Хоть сто раз. Прощаем. Потому что у тебя губобик и гумения ОМОН. И всех конкурентов политических берешь ты у полон. Ну а что делать? Хай у тюрьме яны знают, Хай. что президента урождают, Хай. и что любимую мы с Макаром не дадим. А только Коль. Я батька, ты батька, вы батька, и он батька, мы батька, она батька, они батька, оно батька, я батька. Спасибо, дорогие друзья, наши красно-зеленые. Значит, подожди, следующую. Я бы хотела пригласить на сцену еще одну молодую восходящую звезду. Пожалуйста, поприветствуем ее аплодисментами. Всем привет! Я красно-зеленая Маргоша, а это дядя Паук. И сейчас мы споем для вас песенку. Как она называется? Самолет. И девочка. Про деда. Вот, самолет, смотрите, самолет. Самолет, про деда и про небо. Подождите, еще я не подклонилась. Спасибо. Наклонить нас хотят за границей, но как можем, прижимаемся мы. На земле уже все у темницы, а по небу летят кто куды. Потому что патриоты, небо наше, поля, леса, сады. Первым делом самолеты, если в этом самолете змагары. Мы подняли у неба пилота, потому что Хамас написал со Швейцары, что взорве самолет над болотом, хоть Хамас сам про это не знал. Потому что дед придумал, как он может у всех перехитрить. Очевидно стало всем, что он о, нельзя такое слово говорить. А с придурком очень небезпечно жить. Я сказала плохое слово. Обурилася Ангела Меркель и Марии, и даже Макрон, бо Хамас и Каддафи померкли перед нашим колхозным царом. Потому что дед тут главный, его небо, дрозды, земля и лес. Жесточайше приземляет самолеты, а то нехто с неба наплюе на плешь. Вроде бы ничего не случилось, но скандал у Европе дыхай. И внезапно границы закрылись, как теперь полетит дед в Дубай? Хорошо, хорошо, что есть Россия, а Россия огромная страна. Можно где-нибудь сховаться у Сибири, бо от Сибири далека. Можно где-нибудь сховаться у Сибири. Отдавай любимую, дед, и пока. Спасибо за аплодисменты. Дзякуй вялікі Маргоше и дяде Павуку. Ну что ж, продолжим. А следующий музыкальный подарок, так сказать, песня, да, это понятно, мы песню поем. Посвящается моему, вы поняли кому, да? Знаете, на самом деле я хочу вас всех поблагодарить, когда это случилось, в нашей семье эта беда, когда Грышу хотели убить, вы все знаете это, да? Мне так много пришло в директ сообщений о том, что вы нас поддерживаете. Спасибо вам всем большое. Денег не надо. У меня Гриша хорошо зарабатывает. Я надеюсь, сейчас Гриша ведет прямую трансляцию через мой YouTube-канал, но у нас свой телевидение. Вообще-то у моего Гриши телевидение целое, если вы не знали. И следующая песня посвящается ему. Он меня как-то очень ласково назвал Тлей. Поэтому, Гриша, Тля One Love, следующая песня специально для тебя. У студію я висить петля. О, зоронка, зоронка. Дорожка опозориться и знов. О, зоронка, зоронка. Огромный мир закрылся для тебя. О, зоронка, зоронка. Шута с медалькою. Глаз твоих не бачна никому. Ну что ж, пропагандисты, видно, Гриш, плохой. Ах, азаронок, азаронок, ты плохой пропагандист. Азаронок, азаронок, журналюга, экстремист. Да-да-да-ди-да-да-да-да. Да-да-да-ди-да-да-да-да. Азаронок, мы тебя любим! І чакаем тут. Он немножечко под санкции попал. Поэтому у нас такая, ну, неразделенная любовь. Праз Вообще-то граніцу зараз прапускаем. войдите в наше положение. Мы как Монтеки и Капулетти, ёптить. Так, ну что, следующая композиция. Ну, как ее вообще-то напевает 97% населения. Сейчас мне кое-что нужно, я не могу петь без того. Ну, вы поняли, да? Вось и лета нема, и зимы, и не только. Возбудилась СК, и шукают мотолька. Мы писали туда, письма шли бандеролькой, что лютує Лука, а им потребен мотолька. Только, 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 только мотолька. Только, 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 только мотолька. Только, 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 только мотолька. Бережися, Антон, и Степан, и не только. А то будет потом на окрасина койка. Не ходите в интернет, бо там Витька и Колька. А, вы ж блогеры, ну ты это ж, блин, поменяйте паролька. Только, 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 смени паролька. Только, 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 смените паролька. Только, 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 чушь, мотолька. Вы куку там, СК? Ці придурвайтесь только. Нас знішчає Лука, а злочинець мотолька. Эй, там Дмитрий Гора, чтить законы изволька. Хрен тебе, а не Антон, по фамилии Мотолька. Только, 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 не блогер Мотолька. Только, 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 не блогер Мотолька. Хрен тебе, Дмитрий Гора, а не Мотолька. Может, в песне у нас небольшая крамолька. Ставьте лайки и класс, что есть блогер Мотолька. Дорогие СК, дел нашили вы столько, Господи, но не делайте нас экстремистами только. Только, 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 только мотольку. Только, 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 лишь только мотольку. Только, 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 только мотольку. Дякуй! Дякуй, великий. А почему? А, нет, не почему не красно-зеленые? Спасибо вам большое, друзья. Дякую вам, великие сябры. Да новых сустрэч! Дзякуй, беларусы! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Ну, мы яшчэ з вамі сустрэнемся. Я буду спяваць з Вольскім. Дуэт «Красная зелень». Давайце яшчэ раз падзякуем бурнымі апладысментамі нашым артыстам. Бачыце, як культура, песня змяняе людзей. На сцэну выходзілі Маргарыта Ляўчук і Андрэй Павук, а сыходзіць «Красная зелень». Паважаны гукаінжынер, адчапіце мяне. Дрот. Ад цягніка. Да. Так, Дзякуй! Дзякуй! Маргарыта, свае падарункі не забудзьцеся. Так, мы зараз тут акуратненька гэта ўсё зробім. О, дзеці прыйшлі, а вы сыходзіце. А, дзеці павука. Павучата. Дзе чалавек? Каменя. Вось ён ужо ідзе. Дзякуй яшчэ раз, Маргарыта, Андрэй. Дзякуй вам, што прыйшлі ў Вільню. І дзякуй вам, што глядзіце нас у Ютубе. Дзякуй вам, што падтрымліваеце незалежных творцаў на новыя праекты, падтрымліваеце рэпрэсаваных творцаў. Зрабіць гэта можна, калі вы раптам яшчэ не падтрымалі і глядзіце нас онлайн па спасылцы ў апісанні да гэтай трансляцыі, да гэтага відэа. А таксама вось па цудоўных баркодах праходзьце на сайт weekbyculture.org, там есть кнопачка Donate, і падтрымайце творцаў. Сябры, нагадаю яшчэ раз у гэтай рэкламнай паўзе, пакуль рыхтуюцца выступіць нашыя наступныя госці, нашыя наступныя музыкі, што вялікі дзякуй Еўрапейскаму гуманітарнаму універсітэту за тое, што прыняў нас у сваім дворыку, у сваіх сценах. Гэта вельмі важна для нас, для першага міжнароднага глобальнага тыдня беларускай культуры, які Рада культуры пад патранажам офіса Святланы Ціханоўскай запачаткавала сёлета. Я спадзяюся, што гэтае свята і надалей будзе кожны год 7 ліпеня, Міжнародны дзень культуры беларускай, і у межах гэтай даты тыдзень будзе адзначацца шырока беларусамі і па ўсім свеце, так? Так? Цудоўна, бо культура мацней за дыктатуру, безумоўна. Вось, крышачку словаў скажу, калі вы раптам не ведаеце, шматлікія актыўнасці адбываліся у Вільні, у тым ліку па ўсім свеце таксама. Мы глядзелі, што на гэтым тыдні? Мы глядзелі учора фільм «Кураж». Хто быў? Падыміце рукі. Да, дзякуй вам, дзякуй, што былі з намі, што прыйшлі. Таксама малявалі цудоўныя паштоўкі сёння, учора палітвязням. І дзякуй за гэта кампаніі фонду Байсол за то, што зрабілі такую акцыю, апладысменты ім. Это вельмі важна, бо беларускія палітвязні вельмі чакаюць любой інфармацыі з волі, паштоўкі, ліста, газеты, часопіса, што толькі можна. Таксама у нас быў спектакль гарадзенскіх актораў «Трэцяя змена» рэжысёра Андрюс Дыряла. Хто быў на спектаклі? Вось, цудоўна, апладысменты вам і гарадзенцам, якія зрабілі гэты спектакль. А таксама, раз мы ўжо сказалі пра ЕГУ, немагчыма не нагадаць пра тое, што 7 ліпеня і ажно па 11 жніўня на Лукішскім пляцы ёсць такая інсталяцыя пад назвай «Клетка», якую можна таксама паглядзець. Хто ўжо бачыў? Ёсць такія людзі. Як вас уражвае? Уражвае. Цудоўна. Таму хто яшчэ не глядзеў, да 11 жніўня ёсць час наведаць гэтую інсталяцыю, зрабіць фотачку. Таксама сённяшняй імпрэзы можна рабіць здымкі і выкладваць у інтэрнэт з хэштэгам тыдня ByCulture і паказваць усяму свету, што беларуская культура моцная, што нас шмат, што за намі праўда. Ну, а цяпер давайте нарэшце павітаем Лявона Вольскага. Ну і таксама Паўла Трыпуця, канешне ж. Пакуль музыкі настраиваются, можна таксама іх трошкі падбадзёрыць, падтрымаць. Это, безумоўна, важна: падтрымка, салідарнасць. Все, что у нас ёсць, робім як мае быць, робім все, што можам у тых абставінах, у якіх мы цяпер апынуліся. Спадзяюся, наступны тыдзень, наступны Дзень беларускай культуры мы будзем уже святкаваць у новай вольнай Беларусі. Так, сябры? І зладзім вялізарны канцэрт дзе-небудзь на стэле «Мінск — город герой». Нарэшце вітаем вас. Прабачце, гэта ўсё ж такі хоць і напалову акустычны, але і напалову электрычны канцэрт, таму што, ну, і там розныя ёсць не праблема, а часовай затрымкі з апаратурай і ўсё такое. Вы ж нам прабачаеце, это праўда. Ну, бачыце, цяпер як бы модна выступаць дуэтамі. Перад намі была «Чырвоная зелень». Я падумаў, хто ж мы тады? Мы белая чырвань, хутчэй за ўсё так. Зялёны чэрвец. Не, у нас зялёнага нічого няма, мы, хутчэй за ўсё, белая чырвань. Ну, я Левон Вольскі, гэта Павел Трыпуць. Адно слово для вас. Одно слово для этого концерта, он приехал з Варшавы. Ну і давайте. А вы з Менску? А, ну, а я з Менску, ну, досыць уже пару тыдняў як. Вось, ну, прысвячаем вам, усім тым, хто, на жаль, не можа патрапіць пакуль у Беларусі, на шчасце, і, ну, пачынаем там, потым паразмаўляем, можа быць, вы там будзеце штосьці да нас мець, нейкія пытанні, штосьці казаць нам, і мы адказваць вам. Ну, это ж все ж таки акустыка. Поехали. Над нашей землею небо, под нашим небом земля, над нашей землей трава и вода, и дрэвы, и промні святла. Нас гэта земля народила, яе молоко мы пили, і все, что ў жыцці дае нам сілы, ёсць на нашай зямлі. Сонца нам дапаможа, яно любіць нас. Дарэна канкістадоры спяваюць песню вайны, заваяваць наша сонца і зоры ніколі не змогуць яны. Нас любіць калматае сонца, нас любіць месяц сівы, і сонца і месяц дадуць нам моцы для нашай барацьбы. Сонца нам дапаможа. Сонца нам дапаможа. Яно любіць нас. Мінуць у тумане стагоддзі, І сталь спарахнее ушчэнт. А мы тут былі, мы тут будзем, пакуль існуе гэты свет. Сонца нам дапаможа. Сонца нам дапаможа. Сонца нам дапаможа. Яно любіць нас. Дзякуем! Дзякуй, сябры! Зараз песня з народнага альбому, таксама такая патрыятычная, называецца «Край ты мой, край». Мы дапіць не паспелі да дна, як раптоўна пачулі: вайна. Я сказаў ёй: «Даруй і бывай», і пайшоў бараніць наш край. Край ты мой, край, грай, гей, на грай, дай веры, дай, і мы пераможам. Мы ў шэрых мундырах пад шэрым крыцкім небам перад навалай з усходу устанем мурам каменным, будзем стаяць непарушна, будзем стаяць непахісна. З намі вера і праўда, з намі Божая Маці. Край ты мой, край, грай, гей, на грай, дай веры, дай, і мы пераможам. З намі анёл-абаронца, будзем стаяць бясконца, пакуль толькі хопіць моцы, пакуль толькі будзем жывы. Край ты мой, край, грай, гей, на грай, дай веры, дай, і мы пераможам. Дзякуй! Дзякую вам. Бывай. Зараз такая дэпрэсіўная песня. Пане Лявоне, можна абвестачку? Калі ласка. Тут дзяўчынка згубілася, шукае маму Волю. Таму, мама Воля, калі ласка, падыдзіце да сцэны, тут вас чакае ваша цудоўная дочачка. Дзякуй. Мама Воля, калі ласка, адгукніць, прачніцеся, калі ласка. Соня вас чакае. Такая, на жаль, песні, якім шмат гадоў, дагэтуль актуальныя. Вельмі шкада, хацелася б даўно здаць іх в музей, но вось адна з іх вот такая песня 95 года, 1995 году. Бывай. Нахиляется долу невысокое небо, нахиляется долу, пахне шэрай імжой. Надыходзячы ранак пахне дымам і хлебам, надыходзячы ранак пахне ўладай чужой. Бывай, мой родны край, бывай, мой родны горад, бывай, мой брыдкі брат, бывай, мой любы вораг. Нас хісталі арэлі, ды вагні дагарэлі, нас хісталі арэлі, ад вады да зямлі. Мы ў люстэркі глядзелі, ды не ведалі, дзе мы, на якой паралелі, на якім караблі. Бывай, мой родны край, бывай, мой родны горад, бывай, мой брыдкі брат, бывай, мой любы вораг. Мой апошні тралейбус па праспекце паедзе, загрукоча ўночы мой апошні трамвай. Да наступнай сустрэчы пройдзе пару стагоддзяў, пройдзе пару стагоддзяў, а пакуль што бывай. Бывай, мой родны край, бывай, мой родны горад, бывай, мой брыдкі брат, бывай, мой любы вораг, бывай, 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 Дзякуем! Дзякуй, сябры! Ну, это была дэпрэсіўная, зараз будзе антыдэпрэсіўная песня, антыдэпрэсант з такой абсалютна прямой наводкай, з інструкцыяй, што трэба рабіць. І гэта, хутчэй за ўсё, з'яўляецца ўжо... А, я не буду казаць, чым з'яўляецца. Это і так будзе ясна з самой песні, з кантэксту. Ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай сістэму, ламай сцэнар. Сістэма свае раскручвае колы, каб ты быў душою і сэрцам хворы. Сістэма сваю запускае машыну, каб ты быў гэтай машыны з пружынай. Сістэма сваю робіць работу, каб ты быў маленькай маўклівай істотай. Сістэма піша свае законы, каб ты ўсё жыццё пражыў як прыгонны. Ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай сістэму, ламай сцэнар. Сістэма свае малюе партрэты, каб ты жыў заўсёды у стылі рэтра. Сістэма жыве на карысць сістэмы, і ёй дапамагаем у гэтым усе мы. Сістэма з цябе жыццё выпівае, і песні пра шчасце і радасць спявае. Сістэма рабуе і забівае, і гімны пра светлае заўтра спявае. Ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай сістэму, ламай сцэнар. Яны сцэнар адмысловы маюць, калі не ты, дык цябе зламаюць. Яны табе падрыхтуюць шчасце, душыцца ў чэргах, хлусіць і красці, хварыцца з жонкай, марнець на працы, не нарывацца, не вытыркацца, у цемры жыць і загнуцца ў цемры. Ламай сістэму, ламай сістэму, ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай сістэму, ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай сістэму, ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай сістэму, ламай сцэнар. Дзякуем! Дарэчы, гэтая песня была і запісаная ўпершыню ў Вільні на студыі Снора Бергеруда і, ну, упершыню і выкананая ў Вільні таксама у тэатру Арэна. Калі хто быў, дык я вельмі рады. І наступная песня таксама з гэтай плоймы песень. З першага альбому майго такого сольнага «Грамадазнаўства» называўся альбом, ну, тысяча, хотел сказать, 2014 год. Ну, пра тое, што самі зразумееце, пра што. Всё нормально, так? Усе шчаслівыя, всё добра? Наколькі это магчыма? Всё добра чуваць, так, всё класна. Жывеш у дарозе, жывеш у палёце, на крылах, на колах, на рэйках, на борце, жывеш у гатэлях, у апартаментах, на ўсіх паралелях, на ўсіх кантынентах. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Жывеш у палоне, жывеш у пагоні за прывідным заўтра, у прывідным сёння. Жывеш у бістро, у кавярнях і барах. Жывеш па раскладзе, жывеш пад гітару. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Жывеш на памежжы чужыны з айчынай, і там недарэчна, і тут немагчыма. Ці то не прымае, ці не адпускае, а час бы вада паміж пальцаў сцякае. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Дзякуем вам. Тут прасілі, арганізатары канцэрту прасілі, каб вы у шапцы профілю, ну, я звяртаюся да тых, хто зараз онлайн глядзіць гэта ўсё, каб там зрабілі свае высновы і на незалежную творчасць беларускую, на прыгнечаных бедных артыстаў. Можа быць, у вас з'явяцца нейкія думкі, нейкія данаты скінуць, дык вось, калі ласка, зрабіце гэта, прасілі арганізатары сказаць, но я, безумоўна, як медыятар даношу да вас гэтую просьбу. 100 гадоў самоты, невядома, ці то вера ў васкрэсне. Сонца над балотам за калючым дротам здратавалі песні. Дзе ты, мой свет, дзе ты, мой край, дзе ты, мой смех, хто цябе скраў? Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне, вечнае блуканне, і ніхто табе нічога не параіць. Тут канфлікт лякальны і ўсе схільныя абразіць ды параніць. Хочаш бяды, можаш папіць мёртвай вады з чорнай крыніц. Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне, маё каханне. 100 гадоў самоты, 100 гадоў гульні ў самаабарону. Вораг кіне змовай, сябру звера ператворыцца раптоўна. Ён прынясе шарай парой шару табе чорнай вазой. Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне, не давай мне ўпасці долу. Маё каханне, маё каханне. Дзякуй, сябры, дзякуй! З вамі сёння Лявон Вольскі! І Павел Трыбуць, Адмыслова з Варшавы! Дзякуем, дзякуем. Ясна, што зараз вельмі цяжкія такія смутныя часы ў Беларусі. Такія проста непараўнальныя, не, ну, хіба што з мінулым стагоддзям, з пачаткам мінулого стагоддзя. І вельмі шмат людзей цярпяць, і вельмі это все страшна і кепска, і зразумела. Вось, ну, такая песня. Ну, атрымліваецца, што прысвячаецца гэтай вось тэме чамусьці так. Хаця яна была досыць даўно напісаная. Мне трэба ісці туды, дзе туман, туды, дзе трывога і змрок, дзе лёг на траву. Стоп, стоп, стоп. Прабачце, нешта так. Поехали. Яшчэ раз. Гей! Мне трэба ісці туды, дзе зіма, туды, дзе трывога і змрок, дзе лёг на траву атрутны туман, дзе цяжка рабіць кожны крок. Мне трэба ісці туды, дзе няма упэўненасці ў жыцці, туды, дзе завее вайна і турма, але мне трэба ісці. Со мной мой боль, со мной моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Мне трэба ісці ў фіялетавы змрок насустрач няўмольнай бядзе. Туды, дзе лёс не лічыць да трох, дзе людзі не любяць людзей. Мне трэба ісці туды, дзе заціх апошні птушыны ўздых. Туды, дзе радасць не дзеляць ні з кім, а скруху дзеляць на ўсіх. Со мной мой боль, со мной моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Мне трэба ісці туды, дзе заціх апошні птушыны ўздых. Туды, дзе радасць не дзеляць ні з кім, а скруху дзеляць на ўсіх. Мне трэба ісці ў роспач і страх, мне трэба на самы край, і не абмінуць гэтай долі ніяк. Даруй і бывай. Со мной мой боль, со мной моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Со мной мой боль, со мной моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Дзякую. Дзякую. Котик. Усё добра, сапраўды? Шчыра дзякую вам. Хто гэта? Яна, не яна. Хто гэта? Ён, не ён. Такая была з мільёну адна, такі быў адзін на мільён. Такая была одна на 100 год, такі быў адзін у жыцці. Не ўбачыш яе, не ўбачыш яго, дзе табе не ісці. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Жылі-былі, ішлі праз гады, праз востры імпэт малады, праз гарады, праз знакі бяды, праз спёку і халады. І той, што справа, заўсёды які іскрыцца усмешкай сваёй. Пытае, што злева, якой навекі прызначана быць маладой. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Усё цвіло, з кім гэта было, мы все былі, не былі. Аблокі плывуць, міргае святло, паўзе туман па зямлі. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Дзякуем. Такая была дэпрэсіўная частка, без гэтага, на жаль, зараз не, да і ніколі было не абысціся ў Беларусі без такіх песень. А зараз зноў мы запрашаем на сцэну, зноў я кажу, зноў зараз выйдзе на сцэну Маргарыта Ляўчук. Маргарыта, калі ласка. Лявоне. Я тут, я тут, я тут. Я тут. Чуваць мяне? Гей! Гей-гей! Вітайце! Маргарыта Ляўчук! Ну і мы праспяваем разам такую традыцыйную песню ў нетрадыцыйным выкананні. Гэта, ну, зараз убачыце. Ну мы ж папярэдзілі нетрадыцыйнае выкананне. Окей, тут усё окей, толькі дыхаць мне з кожным днём цяжэй. Паветра зусім няма, колькі не ўдыхаю, усё дарма. Глядзець на брудны горад і крэмзаць мемуары не варта вачэй і не варта рук. І я гляджу на зоры, і я гляджу на хмары, і слухаю ўласнага сэрца стук. Падымі мяне па-над зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне над мітуснёю, падымі мяне паветраны шар. Ляцець над зямлёй, ляцець, бачыць гарады, бачыць 100 дарог. Глядзець на мяне, глядзець, сонным позіркам будзе мой народ. На нешта вырашацца прыспеў, напэўна, час, паветрам свабоды дыхаю я. Унізе сям'я ды праца і 100 неадкладных спраў, якія 100 разоў я адкладаў. Падымі мяне па-над зямлёю. Рукою падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне над ітушнёю, падымі мяне паветраны шар. Паша! Краіны казалі мне пра няўдзячны лёс і пра сумны фінал. Але бачу неба я, дыхаў небам я, неба як канал. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне над ітушнёю, падымі мяне паветраны шар, падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне над ітушнёю, падымі мяне. Маргарыта Раўчук! Дзякуй вялікі. Ну і зараз будзе яшчэ адна песня з Маргарытай. Тэкст гэтай песні напісаў не я, а шэф беларускай службы Радыё Свабода Аляксандр Лукашук. Ён прысвячаўся спачатку аднаму зняволенаму чалавеку, потым іх стала ўсё болей і болей, потым сталі іх урэшце сотні, сотні. І сёння хочацца прысвяціць гэтую песню Тацяне Кузінай, гэтаму вельмі светламу чалавеку, які, ну, як і многія, як і большасць, абсалютна ні за што проста зараз вымушаны існаваць за кратамі. Ну вось ёй прысвячаем гэтую песню. Песня называется «Палон». Гэтым разам з Маргарытай Ляўчук і з Паўлом Трыпуцём іграем. Ты прачынаешся ранкам, а неба няма. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты ўдыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма. Ёсць турма. Не ты натыкаешся на сцяну, а яна на цябе. Не ты падаеш у бездань, а яна ў цябе. Не ты выключаеш святло, а яно ў цябе. Як на вайне. Як на вайне. Як на вайне. Як на вайне. Што застанецца, калі попел пакрые ўсё? Што застанецца, калі ветер развее ўсё? Што застанецца, калі скончыцца ўсё? Толькі любоў, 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 толькі любоў. Дзякуем, дзякуем, Маргарыта. Дзякуй, Лявон. Дзякуй, Павел. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дзякуй, да сустрэчы, сябры. Гэта была Маргарыта Лямчук разам з намі. Праз нейкі час пасмяемся з цяперашніх нас, паглядзім назад, у смузе патануў далягляд. Але толькі не думай і не кажы мне, што нешта было дарма. Ціхую казку шепчуць палі, мы з табой снім герояў нашай зямлі. Ціхую песню грае вясна, нас з табою героі бачаць у снах. Усё пра мяне, ці зламаць цябе ды мяне, калі на вакне усміхнемся красуні вясне. Але толькі не думай і не кажы мне, што нешта было дарма. Ціхую казку шепчуць палі, мы з табой снім герояў нашай зямлі. Ціхую песню грае вясна, нас з табою героі бачаць у снах. Шэпчуць палі. Мы з табой здзім герояў нашай зямлі. Ціхую песню грае вясна. Нас з табою героі бачаць у снах. Дзякуем! Дзякуй, сябры! Зараз папрасілі праспяваць для двух кандыдатаў прэміі Сахарова, над якімі ідзе зараз у Гомлі закрыты суд. Гэта Статкевіч і Ціханоўскі. Папрасілі праспяваць для іх мы, ну, не тое, каб з задавальненнем, но з радасцю. Зараз выканаем гэтую просьбу для з Ціханоўскім я не знаёмы прыватна, Статкевіч, ну, не скажу, што добра, але ведаю, сустракаліся неаднаразова. Это вельмі, вельмі класны чалавек. Ну, добра, тады. Тады такая песня. Дарагія мінчане, ну і слухайце, ну, гэта безумоўна ўсё лірыка, але гэта ведаць перадапошняя песня гэта будзе. І потым, прабачце, уже час позні, і на гэтым развітаемся. Можа быць, была такая, сет быў дэпрэсіўны збольшага, ну, прабачце, такая сітуацыя, такое жыццё. Дарагія мінчане і госці сталіцы, я хачу з вамі думкай сваёй падзяліцца. Карацей, гэта дзіўна, але сэляві. Мы ў сталіцы жывем нібы на дзве сям'і. Мы жывем адначасова у двух гарадах. Падваенне асобы зрывае нам дах. Ведь няўжо ж нам ніколі не склеіць, не сшыць менскай две паловы сталічнай душы. Горад Менск, першы горад з тых двух гарадоў. Не пабачыш на мапах сучасных гадоў. Ён у сэрцы жыве, ён жыве ў галаве. Шмат каго, хто ў горадзе Мінску жыве. А ў тым Мінску прапіска і гарвыканкам, і лядовы палац, і бетонны паркан. Зруйнаваных дамоў цені прывідныя, і дзяцінства майго праляцелыя дні. Мы жывем адначасова у двух гарадах. Падваенне асобы зрывае нам дах. Ведь няўжо ж нам ніколі не склеіць, не сшыць Менск і Мінск. Есть у Мінску назовы безрадостные, есть коллекторная, есть базисная. Там народ забяспечвае правильный наш выкананне задачи поставленное. А по Мінску прыемна шпацыраваць, дробны крамак вітрыны утульна гараць. Там гатычныя вежы касцёлаў старых, там дахоўка і брук, там двары і муры. Мы жывем адначасова у двух гарадах. Падваенне асобы зрывае нам дах. Дык няўжо ж нам ніколі не склеіць, не сшыць? Усё блытаецца ў Мінску хлеб і маца, і вялікі кастрычнік, і радаўніца, і п'яная сляза, і такая попса, што ратунку не дасць ні мізін, ні пса. Но з Менскам нічога не можна зрабіць, немагчыма яго зруйнаваць, захапіць. Ён ніколі, твой Менск, не згніе, не згарыць, будзе мовай тваёю з табой гаварыць. Мы жывем адначасова у двух гарадах. Мы жывем адначасова у двух гарадах. Дзякуем! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Вы вельмі класны. Ну, вельмі добра, што ўсё это адбываецца тут, і ясна, што культура мацнейшая за дыктатуру, і ўрэшце рэшт яна пераможа дыктатуру калі-небудзь, паглядзім калі, можа, праз дзень, праз два, праз месяц, ну, праз месяц дакладна ўжо. Сёння? Хай будзе сёння, давайте сёння до 12 ночы культура пераможа дыктатуру. А у нас, одну хвіліначку, я пагляджу толькі. Дзякуй, сябры, дзякуй! Як там, усё добра? З вамі сёння Лявон Вольскі! Дзякуй, жыве Беларусь! Ну і, на жаль, апошняя песня на сёння. Ну, як прынята ў поп-зорак, а мы, безумоўна, з'яўляемся імі, то мы говорим апошняя, ну, можа быць, і далёка не, можа быць, яшчэ паўтары песні мы потым вам сыграем пасля гэта. Ну, але все-таки такі нефармальны гімн усіх менскіх двароў і плошчаў. Яшчэ раз! Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё цябе возьме ў пятлю, зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы і з людзьмі усталюеш кантакт, зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца на трохі так. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галілея і Боба Марлея, не было Сальвадора Далі. Ні Леніна, ні Леннона, ні Карла Ліннея, кіты і чарапахі былі. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Паша! Каб любіць Беларусь, нашу мілую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. чакай. Давайте вы! Эй! Чаканне дастала. Яшчэ раз! Эй! Класна! Эй! Un, deux, trois, quatre, эй, ла-ла-ла-ла. Ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-ла. Ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-ла. Ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-ла. Ты не чакай, ты не чакай. Я-я-я-я-я, ла-ла-ла-ла. Ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-ла. Ніхто не чакае, і ты не чакай. Ніхто не чакае, і ты не чакай. Ніхто не чакае, і ты не чакай. Дзякуй, сябры! Жыве! Жыве! Пакуль! Лявон Вольскі! Бурныя апладысменты! Павел Трыпуць, гітара. Што, што, што? Што вы кажаце? Спадарства, нашы музыкі так не выйдуць на сцэну. Давайце трошкі гучней. Усё адразу сустракаем. Я тут прабярусь, прабачце. От якщо у мене говорить, сустракаем. Давно вже сустрэлі нас. Женщины не гуляют. Мала сустрэч не бывае. А, шоумен чуў. А, ясно. Давайце. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім, у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Дабранач, паненкі, дабранач, панове. Простыя словы, простыя рэчы, Простыя словы, простыя рэчы. Паўлю! Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Теперь давайте разом с вами, как мы любим. Вы ж помните, были на акустычных наших концертах? Кто-нибудь, так? Поднимите руки, кто был. Эх, колькі ж вас тут. Добра. Добра, ну тады давайте, вы памятаеце, што трэба рабіць, трэба спяваць гэты рэфрэн. Раз, два, тры і... Стоп! Ну, цяпер, калі вы яшчэ... Гэта апошняя песня канцэрту. Калі вы памятаеце, трэба грамчэй спяваць эту песню, правда? Трэба настолькі гучна праспяваць, каб Вільня пачула гэта. Прынамсі, цэнтр Вільні. Ну, а можа быць, нават і Антакальніс таксама. А можа, Ужупіс? А можа, Ужупіс блізка чаго. Ну, Ужупіс, безумоўна, мусіць пачуць. Зарачанская рэспубліка мусіць пачуць нашы словы і нашы ноты. Давайте. Раз, два, тры і... О! О, клас! E uno, dos, tres, cuatro. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, Простыя рэчы. Простыя рэчы. Вы вельмі класныя! Дзякуй вам. І ўсё ж такі давайте яшчэ правядзем вот апошні такі турнір. Вось тут будзе лінія водападзелу. З гэтага боку вы спяваеце простае слова як трэба, а з гэтага боку вы спяваеце так, як я пакажу. Ну, давайте вось так. Вы спяваеце звычайна простыя словы, простыя словы, простыя рэчы, вы просты. Всім ясно все, так? Не? Яшчэ раз, давайте вы спяваеце просто як звычайна. Раз, два. Спачатку вы, давайте. Вось тут па гэтым бел-чырвона-белым сцягу ідзе такая дэмаркацыйная лінія па двух гэтых бел-чырвона-белых сцягах. І вось з гэтага боку, калі ласка, вы спяваеце, вы пакуль маўчыце гэтай часткай, а вы спяваеце просто звычайны рэфрэн гэтай песні. Раз, два, вы спяваеце толькі. Раз, два, тры і... Не, вы пакуль, ну, калі ласка, вы пакуль помаўчыце. Я разумею, што вы зразумелі ўсё, но тым не менее, вы, ну, гэта ж вучэбны працэс. Мы ж на тэрыторыі навучальнай установы знаходзімся. Вось, яшчэ раз. Раз, два, тры і вы. Все, вы класна крычыце, все супер, все выдатна, у ноту все выдатна. А вы, вось яны спяваюць простыя словы, простыя словы. Я вам дапамагу зараз. Яны будуць так спяваць, а я вам дапамагу. Вы разам са мной, добра? Давайте. Раз, два, тры і... Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы. Простыя рэчы. Дзякую, дзякую вам. Вы вельмі класныя. Спадзяемся, не апошні раз. Мы яшчэ ўбачымся. Пакуль. Дзякуй, сябры! З вамі сёння Лявон Вольскі! І Павел Трыбуць. І з намі была яшчэ Маргарыта Ляўчук. Жыве Беларусь! Да наступных сустрэчаў. Бурныя апладысменты Лявону Вольскаму, Паўлу Трыбуцю за такі цудоўны, рамантычны.